Здароў. Сёння 29 снежня ўжо амаль новы год, ужо наступны дыалог будзе ўжо ў 2025 годзе. І я сапраўды зрабіў гэтую хуйню, якую абяцаў папярэдні раз. Я яго дамаляваў, што было не дамалявана. Сяно тут у некаторых месцах ён вылазіць, але я яго яшчэ налаштаваў вось гэту хуйню. Яно працуе крыху так сабе і так. Яно не зроблена, як гэта мае быць па-нармальнаму. Типа, вы можете вот прям бачыць прям акенца, якое у меня прям адкрыта. І яно так і будзе на працягу ўсяго відоса, таму што я не магу, блядь, у меня все ламаецца. Я не магу налаштаваць гэту хуйню па-нармальнаму через OBS. Бо я магу вывесці яго вось так. І яно нават так не працуе. Секунду. Все. Вось ён цудоўна, ён добра, ён усё ёсць. Супер. Вот прям як трэба, да, яшчэ вот так вот схаваць, каб не было абрубку бачна. Все. І заставайся вось на іншым workspace. Я пераходжу, ён нахуй застыў, ён замёрз, гандон. Чаму ён гэта робіць са мной? Я не ведаю. Ну, типа из-за того, што я змяніў workspace, ён не забіраць яго з сабой. І все, ён увогуле заснуў. Так, да, там вочы у мяне заплюшчаны атрымаліся не вельмі прыгожа, таму калі ласка не глядзіце. Таму я яго адсюль прыбяру. Здароў, гэта я жа з будучыні. Як можна заўважыць, у меня тут чувак цяпер збоку. Всё нормально, усё працуе. Я, да, блядь, яшчэ Director's Cut. Мяне, як можна заўважыць, што мікрафон ідзе не через мікрафон, а через десктоп аўдыо. Я не ебу. Я просто не ебу, чаму гэта так, але похуй. Пакуль, ну, хутчэй за ўсё там вот эти virtual sync і вся хуйня, але пакуль яно дазваляе мне аўдыо стрыміць адначасова і ў PNGTuber Plus, вот эту хуйню, якую я выкарыстоўваю, і ў іншую, і ў OBS, все, мяне гэта задавальняе поўнасцю. Як жа ён чырвоным хуярыць, але я тэставаў гук, мне нармальна. Короче, неважна, то бок як можаце бачыць, яно працуе, усё добра, все, няма больш этого гаўна, з якім адвазіўся. Чым рофл, чым рофл? Вось у гэтым. Ён схаваны, я дадумаўся реально просто яго ўзяць вось так вось і схаваць сюды. Ну і да, я магу по факту, вот, я, дарэчы, ужо мантую відос у працэсе. А дзе Unity? А вось ён. Да, і то бок вось, і я калі так разумею, вот яно мае цяпер працаваць, і тут ён сапраўды мае быць, да, толькі мінус, што я цяпер не бачу, не магу кантраляваць, калі ён там адваліцца, калі ён перастане працаваць. Ну, але сэдлі. Увогуле, я яшчэ пакуль рэсёрчыў, даведаўся, што аўтар хіба закінуў гэтую праграму, і таму, блядь, я хуй знае, зараз сам, блядь, сваю напишу на Unity, блядь, зараблю праграму вось гэту для вітюберства і буду сам вітюберить. Ну добра, все, вяртаю вас да нармальнага перагляда вашага відео. Гэты гандон паламаўся. Сядзіць міргаць. Добра яму. Апрача вось гэтага майго virtual аватара, который чамусьці не пиздит цяпер, хаця я пизжу. Так, вот теперь мае быць, он нормально, все, пофиксил, ура, с нихуя. Я не ведаю. 100 хвілін я папрацаваў сёння. Да, і ўвогуле за ўвесь тыдзень я вельмі шмат, не пытайцеся, папрацаваў над экскейлерам. І вот просто увесь іншы дзень, вот ужо 7 вечара па 8, і ўвесь іншы дзень я просто сядзеў вось з гэтай хуйнёй вазіўся, каб яно, блядь, працавала. Ну да, там нарэзаць, расставіць, вось як бачыце, ён скочыць смешна. Открываем changelog і бачым, што хуёва ўсё. Не шмат было зроблена. Да, я нарэшце дарабіў recruitment stage. Так, уласна. Што ж я зрабіў, да, нарэшце. Тут на мапе ніхуя не памянялася, але насамрэч там пад кілямом ёсць некаторыя змены. Першы стейдж, як звычайна, у нас вораг, мы яго запиздзілі. Другі стейдж, пераходзім на другі стейдж, і тут recruitment. Да, тут заспаўніліся чувакі, там з анімацыяй, як звычайна, все, ніхуя сабе. Да, і можна заўважыць, што, да, скрол уебанскі, як звычайна, который вельмі нязручна скроліць, я таксама яго калісьці перараблю, але не цяпер. І зноў жа скроліцца наша, не скроліцца гэта. Да, гэта відавочна наўмысна, бо это наша каманда, мы можам скроліць. І сярод гэтых, да, тут як бы варыянтаў не вельмі шмат, шчыра кажучы, але яны выбіраюцца рандомна. Калісьці дададуцца больш чувакоў, яны будуць усе выбірацца рандомна. І вось можна будзе наняць. Тык і наняў. І ўсё, цяпер у нас 4 чувака, сапраўды ён дадаўся да нас у каманду.
Гэта крама, да, гэта крама наступная, вот я якраз цяпер яе і імплементчу. Тут крама, тут пакуль што нічого не працуе, там далей ўжо можна будзе потым за грошы нешта купляць, пакуль што нельга. З крамы мы купіць нічого не можам, таму што не працуе ніхуя, але мы можам яе скіпнуць. Мы сышлі, таксама стейдж скончыўся, як можна заўважыць. І далей вот мы далей пиздзімся, всё далей пашлі, всё, геймінг, геймплей, вот это всё адбываецца. Супер. Гэта ўсё, што было зроблена. Всё. Вот гэты гандон больш часу зайняў, рэальна. Всё. Убачымся ў наступным 2025 годзе. ББ.